Усё яшчэ снежань, то мокры, то ветраны, і чым бліжэй яго фінал, тым больш пачашчана б'ецца сэрца, тым больш светла і радасна на душы. Зразумела, наперадзе цудоўныя святы. Але і зараз мы не збіраемся сумаваць і сядзець, нос павесіўшы. Да шчырых, музычна аздобленых пасядзелак мы гатовыя заўсёды. Мяне завуць Вольга Сацюк, і я адна з чальцоў вялікай хіт-параднай сям'і. Прывітанне, у эфіры нацыянальны хіт-парад. Мы пачынаем. З мінулага тыдня, як, дарэчы, з мінулага года, правілы не змяніліся. Я амаль гадзіну буду з вамі, а вы, спадзяюся, са мной. А вось з некаторымі артыстамі нам давядзецца развітацца. Слухайце і глядзіце, каго вы на абочыну хіт-параднай гісторыі выставілі. Нягледзячы ні на што, чуллівасць і жаласлівасць у ліку вашых, сябры, добрых якасцей не маглі вы не дапамагчы дзяўчыне, якая на халоднай зямлі басанож доўгі час стаяла. Адправілі яе адагрэцца як след. Ну а за ёй невялікі перадых і Сяргей Лапкоўскі атрымаў. А ў полі вярба, пад вярбой вада. Там хадзіла, там гуляла дзеўка малада. Там хадзіла, там гуляла дзеўка малада. Хлопец да вады і дзеўка туды. Чакай, чакай, дзяўчыначка, дай каню вады. Чакай, чакай, дзяўчыначка, дай каню вады. Скончыў марское падарожжа круізны лайнер, якім Ціна Шчасная кіравала. Выказваем удзячнасць за выдатную арганізацыю вандроўкі і з нецярплівасцю чакаем запрашэнняў заведаць новыя маршруты. Ой, па моры, моры плаваюць качата, гарны той віночак, що сплели дівчата, гарний той віночок, що сплели дівчата. Ой, тепер ён гарний, а завтра зав'яне. Молодая дівчина, на рушничок стане. Молодая дівчина, на рушничок стане. Ой, па морі, морі плавають качата, гарний той віночок, що сплели дівчата, гарний той віночок, що сплели дівчата. Разабрацца з няпростымі сямейнымі адносінамі не зашкодзіць героям песні, якую выконвае Настася Балатоўская. Настася, просім цябе дапамагчы парачцы прымірыцца і жыць у ладзе і згодзе. Ну і, вядома ж, чакаем са справаздачай. Все казалі, што мой муж добры, няхай будзе яму век доўгі. Калінка, малінка моя, цвіла, квіла, стала розовая. Калинка, малинка моя, цвіла, бела, стала розовая. А я ж яму і пірогі спяку, а ядмянік чаргой па баку. Калинка, малинка. Канчаткова асляпіла вас асляпляльная артыстка Зінаіда Фурор. І вырашылі вы ад яе ззяння на некаторы час схавацца. Як кажуць, ваша права. Але, як паказвае практыка, сумаваць мы без Зінаіды пачынаем вельмі хутка. Так што развітваемся ненадоўга. Ручкі вышэй, шаноўныя, паехалі, больш жыцця! Пайшла дзяўчына зелейка рваці, стала з расою сабе гукаці, стала з расою сабе гукаці. Ой, што там людцы, ой, што там хочуць, мяне, бедную дзеўку, замуж валочуць, мяне, бедную дзеўку, замуж валочуць. Ой, там на ганку, там на муранку, куе зязюля без перастанку. Ой, там на ганку, там на муранку, куе зязюля без перастанку. Чакала, чакала дзяўчына свайго любага і, мяркуючы па ўсім, дачакалася. Дамо ім час пабыць сам-насам з сабой, а Ірыне Раманоўскай падрыхтавацца да чарговай сустрэчы з паклоннікамі. Ой, на вулице камень, ой, на вулице камень, каля каменя ліпа, каля каменя ліпа. Каля каменя ліпа. Нас стала на пяцёрку меней, але ў нас вольныя месцы не пустуюць. І зараз вы ўбачыце тых, хто да нашай кампаніі далучаецца. Ну што, сябры, дамо навічкам шанс зведаць, што такое неабсяжная народная любоў. І па моры мы плавалі, і па лугах прагульваліся, і на горы ўзбіраліся. А Аляксандр Крываносаў прапануе нам зазірнуць у камору. Заінтрыгаваў, аднак. А ў каморы за дзвярами стаіць яшчык з нумарамі. Эй, гэй, эй, ля-ля-ля, стаіць яшчык з нумарамі. Эй, гэй, эй, ля-ля-ля, стаіць яшчык з нумарамі. Эй, крыкнулі пісара, разбіраць нумара. Эй, гэй, эй, ля-ля-ля, разбіраць нумара. Эй, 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 ля-ля-ля, разбіраць нумара. Добра домой ці ў салдаты, каго дома бацька є маці, а у мене молодця нету матері отця. Нету матері отця. Нету матері отця. Кому номер, кому п'ятий, кому 69-й. Гей, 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 да-ля-ля, кому 69-й. Гей, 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 да-ля-ля, кому 69-й. А наш Ванька молодец, вы. Што для любога артыста галоўнае? Ды многае. А найгалоўнейшае, як мне здаецца, прыязнасць, прыхільнасць, адданасць публікі. І вось якраз гэтым пашанцавала троіцы прыгажунь, аб'яднаных у адзін калектыў пад назвай «Топлес сустракаем». Горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина, під нею дівчина, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу, русую косу, русую косу чесала. Горіла, горіла сосна ще й треска, тепер я невестка, ваша невестка. Горіла, горіла сосна ще й треска, тепер я невестка, ваша невестка, невестка. Горіла сосна, Невестка. горіла сосна, сосна, сосна. Ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили, довго служили, довго служили ви мені. Служити більш не будете, під белий велюм підете, під белий велюм, під белий велюм, під белий велюм підете. Горіла, горіла сосна ще й треска, тепер я невестка, ваша невестка. Горіла, горіла сосна ще й треска, тепер я невестка, ваша невестка. Під белий велюм з хусткою, щоб не була розпусною, під белий велюм з кольцями, більш не гуляти з хлопцями. Горіла, горіла сосна ще й треска, тепер я невестка, ваша невестка. Горіла, горіла сосна ще й треска, тепер я невестка, ваша невестка. Ласкавы, сардэчны, гатовы дапамагчы, карацей, вельмі добры герой песні, якую Аляксандр Назараў зараз нам прадставіць. Ніколькі не сумняваемся, што і сам Аляксандр гэткі ж, а да ўсяго і артыст выдатны. Слухаем, суперажываем і галасуем. Цяжка табе, мама, ажно сэрца вяне. Хто ж цябе старую на старасць дагляне? На старасць дагляне. Пакідаю, мама, на старшага брата. Будзеш твая мама, ды вясёла хата. Ты вясёла хата. Пасеяла пшаніцу паміж асакою. мною. Ну каму там зіма надакучыла? Хто ўжо зараз гатовы вясну заклікаці? Хачу сказаць, што вы ў сваім жаданні не адзінокія. З вамі Даная. Ой, не будзе вясна, пару даўнішнюю. Ой, не будзе вясна, пару даўнішнюю. Цвіла тады сама, я разам з вішняю, душой збалела я, снежком прысыпана, а вішні спелыя даўно абсыпаны. А вішні спелыя даўно абсыпаны. Цвіла тады сама, цвіла тады сама, я разам з вішняю. Цвіла тады сама, цвіла тады сама, я разам з вішняю. Ой, не шукай, вясна, таго, што страчана. Доля мая біла, слязьмі заплачана. Не сушаць ветрыкі, не грае сонейка, і толькі цешымся песняй гармоніка. І толькі цешымся песняй гармоніка. Цвіла тады сама, цвіла тады сама, я разам з вішняю. Цвіла тады сама, цвіла тады сама, я разам з вішняю. Ой, не зови весну, что уже не вернется, что молодой была, самой не верится. Цвіла тады сама, цвіла тады сама, я разам з вішняю. Цвіла тады сама, цвіла тады сама, я разам з вішняю. Напэўна, зараз у вашых дамах пануе перадсвяточны настрой. Хай станоўчыя эмоцыі умацоўваюцца, пазітыў дадаецца і памнажаецца ў тым ліку, дзякуючы класнай песні ў выкананні Аляксея Хлястова. А ці ёсць, ці няма сам пан гаспадар дома? Шчодры вечар, добры вечар, сам пан гаспадар дома. Добрый вечер, добрый вечер, щедрый вечер, добрый вечер. А ці ёсць, ці няма сам пан гаспадар дома? Щедрый вечер, добрый вечер, сам пан гаспадар дома. Ой, няма, ён паехаў да млына. Щедрый вечер, добрый вечер, ён паехаў да млына. Ой, няма, ён паехаў да млына. Да млына, да млына, ён паехаў. Щедрый вечер, добрый вечер, мёду піва купаваць, мёду піва купаваць, шчадроўнікаў частаваць. Щедрый вечер, добрый вечер, шчадроўнікаў частаваць. Мёду піва купаваць, шчадроўнікаў частаваць, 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 шчадроўнікаў частаваць. Што мы маем на гэты момант? Абдзеленыя вашай увагай адправіліся набірацца сіл тыя, хто трапіў у хіт-парадны лонг-ліст, накіраваліся ў залу чакання. Самы час абвясціць артыстаў, каму ваша прыхільнасць дазволіла апынуцца ў дзясятцы лепшых. На дзясятай пазіцыі без перамен. Так, першую з канца прыступку, як і на мінулым тыдні, займае шоу «Тэатр Хвілінка». Дзяўчаты юныя, здольныя, таленавітыя, так што ўсё ў іх будзе выдатна. Але паклоннікам, вядома ж, таксама пра гэта трэба паклапаціцца. Ой, да у колхозе я рабіла, ой, да у колхозе я рабіла, комбайнера, комбайнера полюбила, комбайнера, комбайнера полюбила. Ой, да у колечка нет конца, люблю хлопца молодца. Як да не любить таку хозяйку, у яе у доме всё в порядку. Як да не любить таку хозяйку, у яе у доме всё в порядку. Ой, да я у поле, Ой, да я у полі жита жала, ой, да я у полі жита жала, все снопочки повязала, все снопочки повязала. Ой, да у колечка нет конца, люблю хлопца молодца. Як да не любить таку хозяйку, у яе у доме всё в порядку. Як да не любить таку хозяйку, у яе у доме всё в порядку. Ой, да я дояркаю рабіла, ой, да я дояркаю рабіла, молока я надоила, молока я надоила. Ой, да у колечка нет конца, люблю хлопца молодца. Як да не любить таку хозяйку, у яе у доме всё в порядку. Як да не любить таку хозяйку, у яе у доме всё в порядку. Ой, да у колечка, Ой, да у колечка нет конца. Леся Кодуш і Слава Нагорны — наступныя ўдзельнікі сённяшняй канцэртнай праграмы. Сямейна-творчы дуэт на мінулым тыдні далучыўся да хіт-параднай кампаніі. Далучыўся і застаўся. Праўда, на той жа дзявятай пазіцыі. Паглядзім, што чарговы тыдзень ім прынясе. Правым слухачу, спаденьки хачу, ой, схилю я головеньку, ди на кузеньку. Правым слухачу, спаденьки хачу, ой, схилю я головеньку, ди подремаю. А свекар ідзе, як Выходзіць на сцэну Наташа Бекетова. Дзяўчаты, слухайце уважліва і рабіце вывады з чужых памылак. Дарэчы, Наташа Бекетова сваю задачу выканала бездакорна. З лонгліста ў хіт-парадную абойму трапіла. Шаноўныя фанаты, так трымаць. Ой, у лузе пры лужочку калыхала дзяўчыначка сына й дочку, калыхала дзяўчыначка сына й дочку, калыхала, да й казала: да чаго ж я, маладая, дачакала? Пасадзіла розу, кветку я назвяла. Казачэнька, казачэнька, позна ходзіць, чарнаброву дзяўчыначку з ума зводзіць. Сеў ён на каня, звёў яе з ума. Заставайся, дзяўчыначка, адна. Заставайся, дзяўчыначка, адна. Кветка звяла, шчэ й засохла, як я была ў цябе, мамка, не даросла. Як я была ў цябе, мамка, не даросла, не даросла, расці буду. Палюбіла казачэньку, не забуду. Палюбіла казачэньку, не забуду. Казачэнька, казачэнька, позна ходзіць, чарнаброву дзяўчыначку з ума зводзіць. Сеў ён на каня, звёў яе з ума. Заставайся, дзяўчыначка, адна. Заставайся, дзяўчыначка, адна. Нехта ў сне ў аблоках лунае, нехта бяжыць некуды, ды ніяк не дабяжыць. А нехта ў сне мары ў жыццё увасабляе. Так здарылася і з адной цудоўнай дзяўчынай. Саша Нема зараз усё нам падрабязна апяе. Ён, дарэчы, сёння ў рэйтынгу сёмы. Добита доба нахилився, дівчино, сон приснився, дівчино, сон приснився. До дуба нахилився, дівчина, це сон приснився. Дуб до дуба нахилився, дівчино, сон приснився. Ой, приснився сон дивненький, що приїхав і миленький, що приїхав і миленький. Не той козак, що за садом, а той козак, що в саду, не той козак, що две любить, а той козак, що одну. Дівка двері очинила, не той козак, що любила, не той козак, не той голос, не той його чорний волос, не ти очі, не ти брови, не ти козак до розмови, не ти козак до розмови, не та роза, що за садом, а та роза, що в саду, не той козак, що дві любить, а той козак, що одну. Не та роза, що за садом, а та роза, що в саду, не той козак, що дві любить, а той козак, що одну. Не та роза, що в саду, не той козак, що дві любить, а той козак, що одну. Дуб до дуба нахилився, дівчина це сон приснився. Хто ведае, што такое чубарыкі-чубчыкі? Ох, колькі зараз варыянтаў будзе, і толькі адзін чалавек адкажа на гэта пытанне дакладна. І гэты чалавек Надзея Мікуліч. Шаноўная Надзея, уручаем вам пропуск на наше шостае хіт-параднае месца. Ну і пра чубарыкі з задавальненнем паслухаем. Што ў лузе каліна, што ў лузе каліна, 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 каліна. Там дзяўчына гуляла, там дзяўчына гуляла, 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 чубарыкі, чубчыкі гуляла. Чубарыкі, чубчыкі, каліна, чубарыкі, чубчыкі, каліна, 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 там дзяўчына гуляла. Цвет каліну ламала, цвет каліну ламала, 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 чубарыкі, чубчыкі ламала, на пучочки вязала, на пучочки вязала, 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 чубарыкі, чубчыкі вязала, чубарыкі, чубчыкі, каліна, чубарыкі, чубчыкі, каліна, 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 там дзяўчына гуляла. Вось чую, чую, набліжаецца зорны час для Ганны Благавай. З боку паклоннікаў яшчэ крышку намаганняў, яшчэ трошкі старанняў, і будзе Ганна ў дамках, дакладней, на нашым музычным Алімпе. Яна гэтага безумоўна заслугоўвае. А сёння запрашаем абжываць пяты хіт-парадны радок. По багатую сястру три паслы пасылалі, три паслы пасылалі. Як багатую сястру сярод поля сустракалі, сярод поля сустракалі. А мяне худобачку, а мяне бяздольную праз людзей наказалі. А мяне худобачку, а мяне бяздольную праз людзей наказалі. Як багатую сястру так на кут пасадзілі, так на кут пасадзілі. Як багатую сястру віном мёдам паілі, віном мёдам паілі. А мяне худобачку, а мяне бяздольную горкаю гарэлкаю. А мяне худобачку, а мяне бяздольную горкаю гарэлкаю. А зараз некалькі містычных хвілін. І за іх будзем дзякаваць Вольгу Плотнікаву. Сябры, усе дружна устаём, збіраемся з думкамі і ў лес. Папараць кветку шукаць. Не адстаём ад Вольгі. Напэўна, яна ведае дакладнае месца. А яе хіт-параднае месца сёння чацвёртае. На Ивана Купала я всю ночку не спала. Ой, Люшеньки, ой, люли, я всю ночку не спала. Я всю ночку не спала, двух сыночков родила. Ой, Люшеньки, ой, люли, двух сыночков родила. На Ивана Купала ты всю ночку не спала. Ой, Люшеньки, ой, люли, ты всю ночку не спала. Ты всю ночку не спала, двух сыночков родила. Ой, Люшеньки, ой, люли, двух сыночков родила. Двух сыночков родила, сама имя им дала. Ой, Люшеньки, ой, люли, сама имя им дала. Сама имя им дала, Ивана да Василя. Ой, Люшеньки, ой, люли, Ивана да Василя. На Ивана Купала ты всю ночку не спала, ты всю ночку не спала. Двух сыночков родила. Двух сыночков родила, сама имя им дала, сама имя им дала. Ивана да Василя. Крочым далей, уздымаемся вышэй. Трэцяе месца з задавальненнем. Абвяшчаю. Бронзавы хіт-парадны медаль сёння ўручаецца Аляксандру Патлесу. Прызнаюся, мой голас таксама быў аддадзены за Аляксандра. І за вельмі прыгожую песню ў яго выкананні. Хто яе яшчэ не чуў, папярэджваю, гэта неверагодна. Ой, у полі стоїть верба, побач криниченька, дівка коніка вяде, стрене казаченька. Дівка коніка вяде, стрене казаченька. Стоїть калина бела за криницей, а любить казака та молодица. Стоїть калина бела за криницей, а любить казака та молодица. Любить казака, молодица. Любить казака, молодица. Коник п'є холодну воду, а казак спяває, а дівчина казаку в очі заглядає. А дівчина казаку в очі заглядає. Стоїть калина бела за криницей, а любить казака та молодица. Стоїть калина бела за криницей, а любить казака та молодица. Ой, у полі криниченька, з бережку водица, покахала казака, добра молодица. Покахала казака, добра молодица. Стоїть калина бела за криницей, а любить казака та молодица. крыніцай, а любіць казака та маладзіца. Якія вывады я магу зрабіць, зыходзячы з галасавання? На лірку вас цягнула на тыдні. Спакой і душэўнасць былі ў вас у прыярытэце. Напэўна, гэта своеасаблівы ўздых перад вялікім, перад святочным забегам. Ну, адпачывайце, расслабляйцеся разам з вашым любімчыкам Сяргеем Славянскім. Яму сёння ўручаецца сярэбраны медаль. Зашумеў лясок, ой, зашумеў лясок, зашумела роща уся. Паехаў казак, ой, паехаў казак, заплакала дзевачка. Паехаў казак, ой, паехаў казак, заплакала дзевачка. Ты не плачь, ой, ты не плачь, моя чарнабрывачка. Не я ж цябе звёў, не я ж цябе звёў, а звяла цёмна ночка. Не я ж цябе звёў, не я ж цябе звёў, а звяла цёмна ночка. Зашумеў лясок, ой, зашумеў лясок, ой, зашумеў лясок, ой, зашумеў лясок. Паехаў казак, ой, паехаў казак, ой, паехаў казак, ой, паехаў казак. Цудоўная дзявятка абвешчана, паглядзім на выдатнікаў яшчэ разок. Ой, да у колхозе я рабіла. Шоу-тэатр «Хвілінка», 10 месца. Комбайнера, комбайнера полюбила. Комбайнера, комбайнера полюбила. Бабушку хочу, спаденьки хочу. На 9-м Леся Ходуш і Слава Нагорны. Радостно хочу, спаденьки хочу. Ось кину я головеньку, ди потримаю. Ой, у лузе при лужочку. Наташа Бекетова, 8-я прыступка. Дзяўчыначка сына й дочку, калыхала дзяўчыначка сына й дочку. Доба доба нахилився, Саша Нема, сёння 7-й. Дівчино, сон приснився, дівчино, цей сон приснився. Що у лузі каліна, На 6-м месцы Надзея Мікуліч. Каліна, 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 каліна. Як багатую сестру, як багатую сестру, сярод Ганна Благова у рэйтынгу 5-я. поля сустракалі. А мяне худобачку, а мяне бяздольную праз людзей наказалі. Я всю ночку не спала. Вольга Плотникова, 4-я. Ой, люшеньки, ой, люли, двух сыночков родила. Ой, у полі стоїть верба. 3-е месца Александр Патліс. Женька, девка коніка вяде, стрэне казаченька. Зашумеў лясок, ой, зашумеў лясок. Серабро у Сергея Славянскага. Паехаў казак, ой, паехаў казак, заплакала дзевачка. І нарэшце, самая высокая прыступка. Першая, лепшая, залатая. Ну, хто на гэтым тыдні па выніках глядацкага галасавання удастоіўся музычна-алімпійскай узнагароды найвышэйшай пробы? Вольга Сацюк і Дмітрый Карась. Найвялікшы вам дзякуй. Паважаныя гледачы, дарагія нашы прыхільнікі, з радасцю спяваем для вас. Ой, Лявониха не жонка была, не мытую мне кашульку дала. Не мытую, не качаную, у суседа пазычаную. Гаварылі на мяне ды маладу, што я дзелка ды дзіця прывяду, чтоб таму было б дзірка, як я выйшла, што Дунай дзеўка. Лявоніха! Лявоніха! Дзякуй Богу ды за дар Божы, што ў мяне ды мужык гожы. Ён мяне не б'е, не карае. Хай моя белая гуляе. Гуляй, гуляй, моя миладушка, будет тебе пухова подушка. Гуляй, гуляй, моя мила пани, Папрадуцца кудзелечкі самі. Змітрок я на рынку была, Змітрок я мядочак пила, Змітрок моя душачка, Змітрок говорушачка. Лявоніха! Лявониха! Ой, Лявониха, не жонка была, не мытую мне кашульку дала. Не мытую, не качаную, у суседа пазычаную. Лявоніха! Лявониха! Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце 3беларусь.бай. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» у Кантакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё. А для вас усё толькі пачынаецца. Да сустрэчы праз тыдзень.